што для мяне апрануць вышыванку гэта як храм на плечи поставить. Варшаву я тоже терпеть не могу, потому что я хочу в Лондон. А Лондон тоже терпеть не могу, потому что я хочу либо в Пекин, либо в Нью-Йорк. Это один и той же сюжет, просто там рассыпаны на шмат твораў. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Идея X на Еврорадио. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наша сённяшняя госця, кандыдатка філалагічных навук у галіне фальклорыстыкі Алена Ляшкевіч. Добрый дзень, спадарня. Добрый дзень. Мяне вось вельмі парадавала вот менавіта гэтая ваша галіна фальклорыстыкі. Фальклор. Ну, мы шмат дзе ў якіх галінах шукалі нацыянальную ідэю і нарэшце дабраліся. Можа быть, вы нам скажаце. Вот як чалавек, які спецыяліст па беларускім фальклоры, можа недзе дзесьці там, у глыбінях беларускага фальклору, можа быть, сярод дубоў старажытных. Вот захаваная гэтая, схаваная, прыхаваная гэтая нацыянальная ідэя, якую вот просто трэба вот так вот раз выйшла кандыдатка філалагічных навук і сказала: Боже мой, людцы дарагія, так вот яшчэ ж вот тады вось гэтай вот фальклоры, гэтай вось паданні ці легендзе ці яшчэ ў чым що сказано, а вы тут з нейкім там Абдзіраловічым. На самой справе у часе, калі фіксаваўся такі, так бы мовіць, класічны фальклор, там мяжы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, складана казаць пра тое, што беларуская нацыя ўжо была. Таму у гэтым фальклоры нашым хутчэй закадаваная ідэя да нацыянальнага грамадства. Але гэта не значыць, што мы не можам з іх скарыстацца. Напрыклад, перад кожным вялікім святам календарным у беларусаў было шанаванне продкаў, то бок дзяды. Фактычна ў суботу, бліжэйшую да вялікага свята, сяляне ладзілі сабе застолле, такое немалое застолле, каб яго сабраць, трэба былі немалыя сродкі. Вось гэта было даволі дорага для такой сярэдняй нават сялянскай гаспадаркі, не кажучы ўжо пра не самую заможную. Вось, і на гэтую вечеру запрашалі памерлых продкаў, верылі, што яны прыходзяць, адкрывалі для іх там вокны, коміны, дзверы, клікалі. Вось, і яны прыходзілі частавацца, па некаторых там версіях частаваліся парам ад гарячых страў, па іншых, проста прысутнічалі ўжо самім фактам, што іх запрасілі, былі сытыя. Вось, і гэтыя звароты да продкаў яны канцэнтраваліся на пачатку аграрнага году ці ў канцы, калі ўжо сабралі ўраджай, і такім чынам жывыя беларусы заўжды падтрымлівалі кантакт са сваімі памерлымі. Слухайте, вот я слухаю, я даўным, канешне, усе мы ведаем пра святкаванне, ушанаванне продкаў, пра дзяды. Скажыце, а што здарылася з беларусамі? Чаму яны так лёгка адмаўляюцца, фактычна, ад сваіх продкаў? Да, дзяды святкуюць, а дзе вось гэта сувязь з продкамі, павага да гісторыі, да мовы, да культуры, да традыцый, вот апроч дзядоў-то што яшчэ і адзначаюць? Што здарылася з беларусамі? Зноў жа пытанне, на якім узроўні. Мне здаецца, што на ўзроўні сямейным, і такой бліжэйшай памяці, там, скажем так, памяці пра продкаў, якіх там чалавек заспеў жывымі. Гэта памяць даволі такі моцная. Але пытанне гістарычнай памяці, і тут ужо ўсё складанне. Прынята, праўда, лічыць, што пасля там пахавання Каліноўскага 2 гады таму, дарэчы, сёння ў нас юбілей роўненька 2 гады таму, беларуская нацыя абудзілася, узгадала там так масава, а не толькі ў вузкім коле там нацыяналістаў пра свае карані, пра сваіх герояў, і выйшла вось за межы вось гэтага кола сваёй уласнай сям'і, некага свайго там прыватнага падворку ці кватэры. Неяк так. Нацыя была ўжо 2 гады таму. Яна абудзілася. Добрае пытанне, канешне, ці была яна ўжо 2 гады таму. Вот яно добрае ў тым сэнсе, што, разумееце, вот вы кажаце, да прыкладу, была, не была, можа быть,
нарэшце пачала абуджацца там ці абудзілася 2 гады таму падчас пахавання Каліноўскага і яго хлопцаў перапахавання. Некаторыя наши госці сцвярджаюць, што вось абуджэнне, дафармаванне там ці фармаванне ці што хочаце, як назавіце, але вот яно пачаўся ў жніўні 2020 года. Хаця зараз вельмі шмат чуваць пра тое, што гэта абуджаліся, то есть у гэтым абуджэнні нічога нацыянальнага няма. То есть вот не было нейкага, то есть гэта не нацыянальна-вызваленчы рух. Вось як вы лічыце, наколькі яно важна для нацыябудавання, гэта вось нейкая нацыянальны падмурак? Ну, ён, канешне, важны, но ўсё ж таки, калі нацыя фармуецца на такой больш этнічнай аснове, ну, як там нашы суседзі з краін Балтыі, напрыклад, ці яна фармуецца на такой аснове больш грамадзянскай, як там, ну, вялікія нацыі кшталту Францыі ці Нямецчыны. Але тым не менш, як бы і там мы бачым, што ўсё ж таки людзі памятаюць пра свае карані. Ну, і мне здаецца, што ўсё ж таки для Беларусі яны істотныя. Што без нацыянальнага падмурку, без этнічнага падмурку мы далёка не паедзем. Іншая справа, ну, наколькі гэта было істотна для людзей у жніўні 2020 году, і, на мой погляд, ну, не вельмі істотна, але пакуль. Яно ўсё яшчэ прыйдзе, ці гэта, знаеш, нават прагучала ў нас адна такая думка, што зараз будуецца ці фармуецца нацыя па новых зусім прынцыпах. Гэта раней, вось там некалькі там стагоддзяў таму фармаваліся нацыі там менавіта па гэтых нацыянальных прыкметах, там мова, тэрыторыя, культура, традыцыі. А зараз іншыя часы. Ну вот раз мы ўжо спозненая нацыя і фармуемся толькі сёння, то, маўляў, і па новых вот лекалах фармуюцца, для якіх неважна гэта ўсё. Я не згодна. Все ж таки, так мовіць, дазвольце не пагадзіцца. Не, я-то дазволю. І цалкам з вами пагаджуся. Дазвольце пагадзіцца ўжо, як кажуць, з вами. Ну, мне здаецца, што ўсё ж таки тое, што мы назіраем нават у той жа Варшаве, калі беларусы з'язджаюць і робяць там нейкія сабе беларускія танцы, нейкія беларускія вечарыны, ну, курсы мовы, ну ладно, мова яна як бы істотная не толькі для людзей, якія цікавяцца фальклорам. Ну, ўсё ж таки далёка не з'едзем без этнічнага падмурку, на мой погляд. Ну, іншае пытанне, як бы, каб гэта не было такім выглядзе лубочным, як мы гэта назіралі вот за савецкім часам, што як бы дзяржава спускае гэтыя нейкія культурніцкія ўзоры, задае вось гэтыя рамкі, і такі, ну, як бы аўтэнтычны фальклор, вясковы, так бы мовіць, інкруда, ось ён заганяецца ў гэтыя такія рамкі савецкай культурнай палітыкі, выводзіцца на сцэну, і на самай справе там ад аўтэнтычнага фальклору застаецца вельмі мала. Ну, то бок выпетрываецца, так бы мовіць, сутнасць, а застаецца, ну, толькі форма, і такая форма прихорошаная, нейкая такая яркая, там, не ведаю, нафарбаваныя там жанчыны, як бы ў нейкіх там такіх больш кідкіх строях, чым яны насілі ў штодзённым жыцці. Ну, і, конечно, хацелася б, каб тое, чым я займаюся як фальклорыстка, ўсё ж таки засталося ў выглядзе больш аўтэнтычным. Ну, і для гэтага, напэўна, трэба, ну, нейкія адукацыйныя дзеянні, як бы, ну, чым, в прынцыпе, беларусы займаюцца на эміграцыі, запрашаюць нейкіх экспертаў, якія там нешта гавораць, нешта там выступаюць, спрабуюць кагосьці адукаваць. А у вас вот есть какая-нибудь страна, где вот с этническим этим всем багажом разобрались, и именно так, как вам бы хотелось, чтобы разобрались в Беларуси? Ну, мне падабаецца ў тым плане Нарвегія, Літва падабаецца. Ну, латышэны, канешне, маюць вось гэтую праблему з рускай меншасцю, якая там амаль палоўшасць і не меншасць, але, ну, ўсё такое латышскай частцы, мне здаецца, што. А вот что бы из норвежского опыта вы бы привезли в Беларусь? У іх, напрыклад, ёсць камісіі, якія разглядаюць, наколькі аўтэнтычна адноўлены той ці іншы варыянт рэгіянальнага строю. І гэта не значыць, што людзі, якія там не прайшлі на паседжанні гэтай камісіі,
ну, не атрымалі там зацверджанне свайго варыянту, яны не могуць гэты строй там вырабляць ці прадаваць ці насіць, але яны не маюць як бы ну такога знаку якасці, так бы мовіць, печаткі ад экспертаў, што аднавілі добра, напрыклад, аднавілі па аўтэнтычных узорах. Ну, як бы, ну, тут можа быць, канешне, моя такая пазіцыя экспертская, што о, там людзі там займаюцца творчасцю і не зусім у той боку, які хацелася б экспертам. Ну, але, ну, зноў жа такі, хто б мог быць такім экспертам, не толькі навукоўцы, можа быць носьбіты фальклору. Также, ну, калі там паказаць какой-нибудь вясковай бабулі то, што цяпер на сцэне адбываецца, то ну, яна трошку паплюецца. А еще что? Што з Нарвегіі. Вельмі цікавы ў іх такое, ну, падыход да музыкі, да традыцыйнай. Зноў жа такі, і аўтэнтычны варыянт, калі як бы не спрабуюць спяваць як было, і вельмі дакладна аддзелены варыянт, ну такі сцэнічны, але ну густоўны. Вот несколько месяцев назад, ну что уже даже в прошлом году, время течет, был какой-то праздник этнографический в Эстонии. Я, помню, даже фотографию себе сохранил. Там президентка, бывшая уже Эстонии, забыл, как ее зовут. В общем, она была вместе со своим мужем, и они оделись в одежду, на одежду, которая вот из их деревень, из их хуторов, которая когда-то была. И там, в общем, вся как бы вечеринка, какое-то вот действо вот в городе, все одевались в костюм, который был принят у них там в деревне. Он очень простой, он не такой, как вот в Беларуси, но прям видно, что это как будто бы некоторые части этого костюма, ну, наверное, просто от деда достались. А вот если в Беларуси президент будет, там, допустим, не знаю, президентом, не знаю, там, Сашевка была президентка. Да, президентка оденется, вот там, Тихановская оденется в костюм, который вот у нее там в деревне, и, в общем, в этом будет ходить. Это будет хорошо, нехорошо? Вот. Ну, хотелось бы верить, что люди... А что в этом хорошего? И что в этом хорошего? Ну, традыцыйны строй, як строй афіцыйны, ну, на мой, конечно, фальклорыстычны погляд, гэта добра, это просто выдатна, калі, ну, гэты строй набывае такую вось функцыю ў сучасным грамадстве. І, ну, наколькі я ведаю, не толькі ў Эстоніі, ў Швецыі таксама, у той же Норвегії таксама, ну, можа быць, так мне зараз не да галавы, каб іншыя краіны назваць. Ну, мне здаецца, гэта добра, гэта сапраўды... В чем, с вашей точки зрения, в этом была бы польза для белорусского общества? Вот люди сейчас ходят ну, как бы просто так одеваются, ну, как бы, что в магазине есть. В чем смысл искать, с вашей точки зрения, в чем смысл искать аутентичный костюм твоей деревни там, или твоего района, твоего региона и по каким-то особым датам его одевать? Я, можа быць, дадам, зараз мы вельмі часта і цяпер нават чуем, што ну да, прыгожая беларуская мова, да прыкладу, ну навошта вот яна мне па жыцці, вот дзе яна мне спатрэбіцца, ну што я з ёй буду рабіць, там ці вот тыя ж самыя традыцыі, ну добра, дзяды там ушанавалі там памерлых продкаў, ну астатняе, ну навошта яно, вот строі гэтыя, ну прыгожа, вот у музеі паглядзець, а так па жыцці, ну для чаго яны мне спатрэбіцца? Конечно, вот давайте я очень такой... Вот мы вдвоем два таких очень пессимистичных, скептичных белоруса. Вот только что вот с третьей смены с завода пришли, такие сидим, и там, во что нам это все? Вот вы нам как бы объясните нам, в чем польза, корысть в чем? То есть в душе я романтик, я понимаю, что это все романтично, это все классно. Но вот вы объясните людям, которые про корысть. У чым карысць? Ну, зноў жа такі, карысць наш можа быць матэрыяльная, а можа быць нематэрыяльная. Давайте расскажите про обе. Ну. Ой, боже мой, як же то все цяжка. Ну, той же Норвегії, яны носяць строі на такія сямейныя ўрачыстасці, вот на хрэсьбіны, на вяселле. Іх там некаторы час у прэсе ішла дыскусія, ці варта апранаць строі на пахаванне. То бок, ці вось гэта трыята там наражэнне, вяселля, пахаванне, ці яна як бы, ну, замыкаецца, і трэба надзець гэты строй. Такім чынам, там як бы, ну, зрабіўшы там адсылку да таго, што гэта сямейнае свята, ці ўсё ж такі гэта не свята, гэта нейкая такое сумная падзея, лепш там прыйсці проста ў чорным гарнітуры, і вось, і без гэтага вось усяго. Ну, беларусу, ну, мне здаецца, што чалавек, які ўжо надзеў строй, які яго сам пашыў, ці які яго там знайшоў дзесьці ў бабулі, там прыклаў высілкі для таго, каб яго, ну, прывесці ў такі стан жыццядзейны, каб яго можна было насіць. Усё ж такі ён у гэта ўклаўся, і суадносна ён гэта цэніць.
Ведаеце, я узгадываю, ведаеце, што нам сказаў Акудовіч, калі мы яго спыталі наконт вот апрануць вышыванку. Сказаў, я яе не апрану, таму што для мяне апрануць вышыванку гэта як храм на плечы паставіць. Ну, не до такой ступени. Правильно ли я вас понял, что вот если люди сами заинтересовались своим костюмом своего региона, сами приехали, сами его нашли, сами его смогли пошить, не смогли пошить, у кого-то заказали, ходили, смотрели, потом вышли на улицу, встретили людей из того же региона в таких же костюмах, то это их объединит. Ну так, прияднае до свайго месца нараджэння, аб'яднае з землякамі. Ну, напрыклад, вот тут у Польшы я чула, што людзі, напрыклад, не хочуць там плаціць падаткі, ужо жывучы там 10 год у Варшаве, не хочуць там вымельдоўвацца са сваіх там маленькіх нейкіх гарадкоў, каб іх падаткі ішлі менавіта на іх там месца нараджэння. То есть это все про любовь до своих, про близость к человеку. До месца. До места, до такой малой родимы, так бы мовить. А если у тебя такой настоящий белорус, и, в общем, вот я уехал из этого своего района и терпеть его не могу. И Минск я тоже терпеть не могу. Вырваўся з гэтай вёскі нарэшце сваёй. Да, но я Минск тоже терпеть не могу. Отвратительный город. Я хочу дальше. Я хочу в Варшаву. Варшаву я тоже терпеть не могу, потому что я хочу в Лондон. А Лондон тоже терпеть не могу, потому что я хочу либо в Пекин, либо в Нью-Йорк, либо где еще больше, какой-нибудь там, где совсем тепло и хорошо и вкусно. А вот это все я терпеть не могу. Вот. Я кажу, там чоловік без традицій, як там древа без короньов, можна все життя їздити і ніде не буде добре. Я хочу быть человеком с кошельком. Вот это вот все мне не нужно. Так на гэтым же можна зарабіць. Так бы традыцыйны строй пашыць это даволі дорага каштуе, ну калі замаўляць у кагосьці, там вышыўка ручная. То есть я правильно понимаю, это, в общем, такой момент здоровья для человека? Ну, здароўя псіхічнага. Некая вот такая закарененасць, якая, дае чалавеку некая, пачуццё папросту, што ты не адзін. Нармальны, што дзесьці ёсць вот яго месца, што ён вот адкульсьці паходзіць. То есть, в общем, когда у тебя нет... Вот у Васи Ложкина есть такой великий ярославский художник, есть такая картина «Жизнь с бородой и жизнь без бороды». Ну, это как бы русский контекст. Там мужчина с бородой, и вокруг него там женщина, новорожденных там сразу 4 детей, ангелочки пузатые летают. Вот. И жизнь без бороды. Там мужчина без бороды, и ему какой-то там черный черт наливает это самое. Как бы водки какой-то страшной. То есть, в общем, когда у тебя есть костюм, когда ты поднял всю эту историю, прочитал книжки, заглянул, куда-то там съездил в свою какую-то специфическую этнографическую экспедицию и пошил себе костюм, нашел таких же людей. В общем, это такой момент, когда... это все дает тебе возможность, в общем, не быть одиноким, понимать, что на этой земле есть место, куда ты можешь вернуться, есть свои, у тебя есть с кем поговорить, есть тема, о чем поговорить об этой вышивке. То тым ліку, але як бы і пачуццё, як бы, што ёсць свая краіна, якую там не хацелася б куды-небудзь далучыць, ці страціць, і там, каб ёй там кіраваў хто-небудзь, хто табе не падабаецца. То есть это такое приземление, пустить корни. Заземление, так. Слушайте, я вот думаю, пригадываю вот размовы про тое, что, там, скажем, той же самой вот скандинавских краінах, ці краінах Балтыі, так вось. Можа быць, людзі ходзяць у гэтым, таму што у іх ёсць гонар. Гонар за сваіх продкаў, за свой род. Вось мой дзед, вот моя бабуля былі такія. Вот ёсць чым ганарыцца. І ёсць што паказаць. Адразу узгадываюцца гэтыя там вот Ірландыя, вот все это с гонарам, это все носится свае строі. А тут можа і как бы не тое, што няма чым ганарыцца. Ты хочацца і забыцца хутчэй вот все про это. Что там? Сядзелі ў балотах, там вот гэныя прыйшлі з таго боку, завоевалі, гэтыя потым прыйшлі, гэнных прагналі і захапілі, і мы тут такія тут. А хто вы такія тут? А я не знаю, мы тут тутэйшыя такія. Ви, напевно, до питання про хутку урбанізацію. Правда, що білоруси хутко переїхали у город, і там соромилися. Я до питання того, що нема пригадать, кого, ким можна ганарыцца. Вот что вот, у меня в 5-м колене вот гэты вот такі был, а вот там у 7-м колене вот такі, а тут... І нема чого, що тут виставляти?
Ну, зноў жа такі, вось гэта гістарычная памяць даволі кароткая, там уласна пра сваю сям'ю, але мне здаецца, у апошнія гады гэта мяняецца, як бы з'яўляюцца там у публічнай прасторы героі, якія там істотныя не толькі для маленькай купкі беларускамоўнай інтэлігенцыі, праўда. Вось, як бы, ну, ўжо такая адбываецца папулярызацыя вобразу таго ж Каліноўскага, як там Че Гевара там дзесьці на цішотках па ўсім свеце, так у нас ужо трошачку з гэтым лепш. Ну, і мне здаецца, працэс гэты ідзе. Проста пытанне, ну, наколькі сапраўды вось такі этнічны складнік ва ўсім гэтым будзе істотны ў будучыні, ці гэта будзе нейкая такая, ну, папросту нішавая культура там аматараў беларускай этнаграфіі. Ну, мне здаецца, мы гэта пабачым толькі, ну, калі агулам, ну, як бы, агулам усё беларускае, не толькі беларуская этнаграфія стане больш істотным там для большасці беларусаў. Я-то так подумал, что на самом деле власть Александра Григорьевича держится на том, что люди, в общем, этим всем не интересуются. Вот как ты описал, в общем, вот он сидит там в квартире у себя на спальном районе один. Вычистил у себя из памяти все, что у него там было про дедушку, бабушку, за язык забыл, все выкинул, сидит один на один с телевизором там, или с интернетом. И вот против такого человека Лукашенко всесилен. А против человека, у которого есть миллион связей с землей, от которой он произошел, есть люди, с которыми он общается, есть осознание себя, своего прошлого. Да, может, он по именам, там, как нагайцы, не знают 7 этих самых, там, или сколько, 12 этих поколений предков, ну, твоих там прадедушек. Но как бы вот есть общее понимание, что ты здесь, что земля принадлежит тебе, здесь, в общем, твои предки лежат. В общем, отсутствие вот этого интереса к этнографии массового, может, это такое одно из важных условий силы Лукашенко. Лукашенко, он силен против тех, у кого нет, как бы вот, за спиной у кого никого нет, кто как из пробирки, да, и живет как будто бы вот он на фабричное какое-то существо. Ну, это так, это мой бред. Ну, як бы, власне, ну, якби чоловік, коли він хоч чимсьці цікавиться, хоч чимсьці займається, то він, якби, ну, там, поза нейкими такими штоденними потребами, то уже, якби, ну, з ім складані попросту. Йому там не скажеш, іди туди, принеси то, і він пойде. Він ще подумає перед гэтым, якби, правда? Яшчэ можа быць у адным накірунку шмат вот мы калі разважалі пра тое, як абудзіць у людзей цікавасць да вывучэння беларускай гісторыі, размаўлялі пра тое, што ну трэба ісці за часам, рабіць, ну каб цікавасць была, это не то, што на табе падручнік чытай, а даць якія-небудзь вот цікавыя фільмы, нейкую вот такія, я не ведаю там гэтыя самыя кніжкі з карцінкамі, каб можна было, коміксы якія-небудзь, і рабіць такую, як это правільна вымавіць гэтае слово, міфігілагізацыю гісторыі, вот каб вот прыгожа гэта ўсё падаць, вот нейкія зрабіць па галівудскіх стандартаў, там шэраг фільмаў такіх, каб можна, ну такі фэнтэзі, на нейкіх такіх вот фальклоры, на падмурку яго, там ці гісторыі, ці паданняў, там ці яшчэ што-небудзь, каб падумалі, блин, так мы беларусы якія, ну, не тое, што там. Ну, вот каб гонар быў, каб стала цікава, каб не то, што, ну, вот у нас было там полацкае княства, вот у нас там было ВКЛ, а што ВКЛ, каб вот што-небудзь вот такое. Вот як вы ставіце, вот ввогуле, как бы, беларускі фальклор мог бы даць такія некие сюжеты, да, для вот такого развития, для этой мифігілалізацыі гісторыі. Ну, мог бы, безумоўна. Ну, ўжо ёсць, як бы, праекты такія адукацыйныя, якія там спрабуюць там ярка там паказаць той же строй рэгіянальны, вот праект этнатрадыцыя, ці там вот калісьці там будзем рабіла мульцік пра гісторыю Беларусі, такі там вельмі гучны, яркі. Ну, ёсць такія праекты, просто пытанне, наколькі прамоушн для іх налажаны і наколькі яны там дайшлі да чалавека, ну, які зноў жа такі не знаходзіцца ў беларускамоўным сектары Фейсбуку, напрыклад. А что вот с вашей точки зрения, важней? Ну, вот либо промоушен слабый, либо людям это неинтересно. Вот есть такое мнение, что в Беларуси вполне себе есть какие-то хорошие люди, которые вот, там, могут увлекать людей, но белорусы — это вот
они такие люди, что, в общем, ни в коем случае, никогда, ни при каких условиях не будут занимать свое время чем-то, вот, за исключением там телевизора, там, магазина, закупов, там, работы и больше ничего. Кто курица или яйцо? Кто вот виноват в том, что оно все не загорается? Я Это думаю, белорусы такие сырые дрова? Или это самое? Или те, кто пытается их поджечь, в общем, такие плохие поджигатели? Я думаю, что все ж таки, ну, менеджмент слабый промоушен. Ну, як бы, ну, продукты яркія сапраўды, як бы тоже мульцік будзьмаўскі, ён такі, ну, ён як бы, ну, захапляе ўвагу, як бы, калі чалавек ужо пачынае глядзець, вось, напрыклад, там фільм Ольгі Дземкі, беларускія традыцыйныя спевы, які там на амерыканскіх фестывалях браў узнагароды. Не-не-не, вы нам так про американские фестивали вы нам не рассказываете. Нам все рассказывают, что белорусы где-то там в Америке, где-то там в Германии, где-то там во Франции, там легко это самое, добыть какой-то приз. Ты попробуй добыть зрителя в Беларуси. Вот чаму я разумею, там дзесьці там на нейкіх фестывалях, якія вот можа быць там элітарнай публіцы там цікавыя, але ў што-нибудь сняць, ну я не ведаю, умоўна якога-нибудь Конана Варвара, але беларускага, каб усе глядзелі там или там что-нибудь вот такое. Вот як вы думаете, спрацавала б ці не? Я думаю, спрацавала б. Ну, зноў жа такі, у Беларусі больш вольна, дзе там ёсць дасягты кінатэатраў, дзе ўсе фільмы там у аднолькавых умовах, ну, где их там не цензуруют. Думаю, спрацавала б. Слушайте, а вот еще такой важный вопрос к вам, как к фольклористу, про сюжет. Вот я тут прочитал опять очередную порцию поляков, которые пишут про Беларусь. Угу. И они сказали, там такое одно очень сильное было заявление о том, что проблема белорусов, ну, белорусской фольклористики и этнографии в том, что там нет сюжетов про воинов. Ну, то есть, когда вы берете украинские, вот, ну, у меня у детства было в Украине, я все время помню, когда там к бабушке едешь на автобусе, тебе покупают кучу этих украиноязычных журналов детских, и у тебя там все время какие-то казаки с саблями, они кого-то бегают и бьют, или их бьют. Ну, в общем, какая-то вот что-то там про драку какой-то. А у белорусов в белорусском фольклористике нет сюжета, где кто-то с кем-то дерется, кто-то кого-то там побеждает. Там, вот это правда или неправда? Ну, не зусім правда. Як бы ёсць песні ваярскія, ёсць песні на выправу ў войска, но зноў жа такі, хто іх данёс да слухача, хто іх там папулярызаваў у нейкай такой форме, там, не ведаю, якім-небудзь там фольк-року, ці там фольк-метале. А есть какой-нибудь, не знаю, какой-нибудь белорусский там богатырь какой-нибудь? Вот. Ну, звычайна, гэты герой, ён безыменны, папросту там вот нейкі хлопец, ён едзе на вайну, там усіх перамагае, але ён, ну, не мае імя. А почему? І, ну, звычайна, як бы просто, ну, лічыцца, што як бы такія вот нацыянальныя эпасы, дзе вот ёсць галоўны герой, вот ён такі вот герой-герой, то што яны, ну, па адной з версій, што іх збіралі калісьці з вось такіх вось адзінкавых песень, што гэта адзін і той жа сюжэт, просто там рассыпаны на шмат твораў, і вось дзесьці іх сабралі, так трошечку штучна стварылі гэта нацыянальны эпас, а вось у нас не стварылі. Вот смотрите, вы когда приходите там слушаете каких-нибудь бабушек там, или дедушек где-нибудь совсем в лесах, ну там вот прям совсем в глушь, они вот поют какие-нибудь песни про кого-нибудь там, вот, ну, какого-нибудь там Д'Артаньяна белорусского. Вот, ну, есть то, что такое там? Ну, зноў ж такі, звычайна, у героя гэтых песен, ну, няма імя. Гэта можа быць там Вайтона, жанчына, напрыклад. В чем вы это связываете, отсутствие имени? Я думаю, што это такая, ну, адсылка, хутчэй за ўсё, да нейкіх міфалагічных персанажаў, якіх, ну, не трэба было называць, таму што ўсе і так усё ведалі. А нам вот уже сучасным людзям, ну, можа быць, не зусім зразумела. То есть это просто плохая работа этнографов? Не, як бы гэта асаблівасці бытавання фальклору, ну, як бы ў свядомасці носьбітаў. То есть я правильно понимаю, что... Гэта быў прадукт, як бы, ну, для сябе, унутраны. Не для таго, каб там камусьці штосьці патлумачыць звонку. Вось. І можа быць, ну, да, можа быць, у украінцаў, як бы, гэтыя песні, яны там, ж, яны былі больш такія, ну, апрацаваныя, папулярызаваныя. Понятно. Калі вяртацца да тэмы нацыянальнай ідэі, ўсё ж такі, калі мы думаем пра Беларусь будучыні, пра новую Беларусь, як хочаце назавіце, але вот Беларусь, пра якую мы марым, якую мы плануем пабудаваць, касмічную Беларусь, ці якую, наколькі ўсё ж такі
рухаючыся вось зараз у глобальным сусвеце с этими IT-тэхналогіямі і з усім астатнім размыццём мову там межаў усяго астатняга, думаючы про тое, як там чырвона-белы сцяг мы дзе-нибудь там у галактыкі Андрамеды будзем паставіць, то наколькі ўсё ж таки важна прысутнасць у фармуляванні гэтай нацыянальнай ідэі вось гэтых нейкіх, я не ведаю, каб там было фальклорныя нейкія такія колеры. Ну, хацелася б, каб былі. Я думаю, што яны безумоўна будуць, ну, таму што, ну, а куды ад іх адысці? Як там ўсё кажуць, што там фальклор усё памірае, ўсё 20 стагоддзе, но дасюль як бы не памёр, ну, прымае нейкія іншыя формы, там, можа быць, там замест песень, припеўкі, замест там цэлых такіх там разгорнутых абрадаў, нейкія элементы, але, ну, жыве. Ну, але, як вы думаеце, вот такая нацыянальная ідэя, дзе будзе прысутнічаць вот ўсё гэта, за што нам баліць, вот пра нацыянальныя гэтыя каларыты і падмуркі, яе прымуць, зразумеюць якія-нибудь умоўныя айцішнікі, ці, скажем так, вот тая частка нараджаючыйся нацыі, для якой вот зараз вот нацыянальнае пытанне было, ну, как бы, скажем так, не першасным, скажем так. Ну, думаю, ўсё ж таки ёсць вялікая патрэба ў адукацыйных праектах і ў людзях, якія гэта данесуць і патлумачаць. Ну, можа быць так, можа быць сапраўды часамі трэба нейкі такі трошачку спрошчаны варыянт, як бы, ну, каб людзі спачатку захапіліся, а потым уже самі там, ну, правялі такое міні-даследаванне ці сваю там экспедыцыю этнаграфічную, хаця б да сваёй бабулі. А як вы думаеце, ці павінны у беларускіх гарадах, вось Максім такую ідэю агучваў, і, можа быць, сапраўды, там вот, каб наладзіць там канал вось гэтай сувязі з продкамі, каб, можа быць, дзе-нибудь у гарадах Беларусі, ну, ці, можа, побач з гарадамі, з'явіліся вот такія-нибудь капішчы, ці, можа быць, там якія-нибудь мясціны такія, дзе б стаялі перун, там, вот, ідалы, там, я не ведаю, там, насажаныя, там, дубы вось гэтыя. Ну, не абавязкова капаць так далёка, як бы там пра дахрысціянскую міфалогію даволі мала крыніц, але ёсць той же самы фальклор, ёсць запісы, ну, пра часы больш блізкія да нас, напрыклад, тое ж самае мінскае капішча, пра якое вялікая ідзе дыскусія, ці было гэта капішча, ці можна яго назваць капішчам, але вот, ну, на вуліцы Ульянаўскай, там у пойме Свіслачы быў камень, дзед, які цяпер знаходзіцца ў музеі валуноў, пры гэтым камяні гарэў агонь. Вось, і быў чалавек, як бы там, ну, Севасцей яго звалі, які абслугоўваў суадносна гэта, ну, нібыта капішча ў нашым сучасным разуменні. Вось, ну, і мне здаецца, той же дзед, ён як бы у тым музеі валуноў яго дасюль шануюць. Калі ты туды прыйдзеш да гэтага камня дзеда, там, ну, звычайна ёсць нешта, ці там цукеркі нейкія ляжаць, ці манеты. Вось, ну... То есть ничего заражать не надо, все есть. Як бы оно все ёсць, просто трэба як бы адпаведны менеджмент, каб гэта ўсё вярнулася на сваё месца. Ну, мне здаецца, той же камень дзед, яго можна было б з уручча там перавесці туды на Ульянаўскую, там як бы трамваі ездзяць, людзі б там часцей бы зазіралі, ну, нейкі там, не ведаю, бікборд паставіць, што вот тут яно было, те самае мінскае капішча, шанавалі яго так і так, дапамагаў дзед там як бы, ну, жанчынам, якія хацелі зацяжарыць. Ну, там, правда, ну, ёсць, конечно, такія дэталі, што не можа быць сучаснаму чалавеку гэта можа, ну, здацца там чымсьці дзіўным, ну, там на гэты камень трэба было жанчыне сесці голым асадкам. Вось, яшчэ ёсць там звесткі. Надо да зацяжарыла б. Хороший камень. Вось, ці ёсць яшчэ там версія, што там трэба было абвязаць там рушніком, і каб гэты рушнік там правісеў пэўную колькасць дзён. Зноў жа такі, ну, у сучасным горадзе, каб гэты тэкстыль захаваўся, каб яго там ніхто не знёс, ну, а потым скажуць, ну, не падзейнічаў дзед, там нехта зрэзаў мой рушнічок там з яго. Вось. Ну і вельмі шмат шанаваных камянёў, святых мясцін, там прощаў, і не толькі ў вёсках, і не толькі ў лесах, у прынцыпе, ў межах гарадоў таксама, як бы, вось, ну, колькі там крыніц шанаваных, і яны, як бы, ну, такія шанаваныя ў хрысціянскім сэнсе, але не толькі, як бы, там такі вельмі народны складнік моцны. Вось, і людзі ходзяць там, бяруць ваду і вераць, што ён там дапамагае ад таго і ад сяго. Вось, і ходзяць да тых жа камянёў, там, вот, ну, Крамянецкі валун, там, у Лагойскім раёне. І, ну, шмат такіх мясцін.
І мне здаецца, што ну сапраўды у нас усё ёсць. Просто ну Друзья, трэба трошечку адкапаць. А может быть сказать так, что, в общем, вся проблема в том, что вот есть большой этнографический багаж у белорусов, как у народа, есть и камни, как вы говорите, до сих пор живы, еще с каких-то там дохристианских времен. И отсутствие внимания ко всему этому, и то, что это оно всему пользуется таким небольшим спросом, это все потому, что вся система образования в Беларуси, там, начиная от детского сада и заканчивая там вручением диплома доктора наук, оно, в общем, какое-то, оно некачественное, потому что человек с хорошим дипломом, университетским даже, он, в общем, ко всему этому чувствителен, и он все это должен как-то понимать, потому что это разумно, интересоваться своим прошлым, это правильно, это хорошо, это, в общем, очень все рационально. Вот вся проблема в образовании в Беларуси. Оно как-то людей уводит от интереса к своему прошлому куда-то там, вот, как Лукашук, как Дмитрий сказал, куда-то там к звездам. Ну, наколькі памятаю, у нашым нават кодексе аб адукацыі там першая мэта школы гэта нейкая там такая ідэалагічная кшталту выхоўваць грамадзяніна, толькі потым ужо вучыць. То есть, в общем, образование не то. Вот, дарэчы, пра камяні сапраўды паўсюль вот яны ёсць, і паўсюль такія легенды. Я памятаю, вот цёшча, дзе жыве вёска, у іх там таксама ёсць свой святы камень, который там і калі трэба дождж дапаможа выклікаць, і яшчэ там рознае там все, які з месца кранаць немагчыма, некалькі разоў спрабавалі там звесці, там ферму будавалі, ну і все, там трактор Гэта той же Крамянец, так? Да. Угу. О, бачыце, пра гэты святы камень нават сусветныя чуткі пайшлі. Ён унесены, яго традыцыя шанавання унесена ў інвентар нематэрыяльна-культурнай спадчыны Беларусі. То бок ён як бы больш-менш вядомы. Іншае пытанне, што у нас вось пра гэты самы інвентар і пра гэту нематэрыяльную спадчыну, нават калі нейкія беларускія элементы трапляюць у спісы ЮНЕСКО, у Беларусі нават не вельмі ведаюць. Вот, ну, напрыклад, калі згарэў Буцлаўскі касцёл вот 11 мая гэтага году, і яго аднаўлялі, пра яго вельмі шмат пісалі ў прэсе, але вельмі мала было згадак пра тое, што буцлаўская святыня, абраз Маці Божай Буцлаўская, там паломніцтва да яго, што яны унесены ў рэпрэзентатыўны спіс сусветнай спадчыны нематэрыяльнай ЮНЕСКО. Вось што гэта, ну, як бы трагедыя не толькі такая, ну, матэрыяльная, што згарэў касцёл, а як бы, ну, і для нематэрыяльнай спадчыны, пра тое, што, ну, нешта трэба будзе думаць з гэтымі пілігрымкамі, амаль не пісалі, што, як бы, ну, вот традыцыя шанавання абраза там буцлаўскага, яна, ну, фактычна меняется не... Есть ощущение, что сейчас в Беларуси живут какие-то не белорусы. Как будто бы там жили какие-то белорусы, они куда-то делись. А вот эти люди, которые сейчас там проживают, они какие-то, ну, не пойми откуда. Я думаю, ну, наши... Называется наволочь. Я думаю, што ж беларусы засталіся на сваё месца, просто на такія вельмі глыбінныя беларусы. Я гэта памятаю, што ў адной з нашых праграм сказаў нехта, не памятаю хто, што вот пашкрабі любога беларуса, і под гэтым тонкім налётам беларусы ты найдешь беларуса. Этого там хрысціянства абавязкова вылезе паганства. Я думаю, вылезе, як яшчэ дзядуля Рыгор казаў, Барадуля, вылезе. Што ён казаў, што хрышчаны паганец. О, вылезе, і такое вам яшчэ пакажа. Ну і на завяршэнне. Нацыянальная ідэя ад Алены Ляшкевіч. Гэта ж трэба падумаць, нельга так адразу. Я так понял, что вы про «Шануйте продков». Вот вы начали с этого? Ну так, сапраўды, як бы, ну ўсё ж таки... Ведайте продков и шануйте продков. Пашана да свайго. Вот. Угу. Да свайго, вот просто не... Да свайго. Или до своих. Але сваё так трэба, ну, трошечку адкапаць. Адкапвайце і шануйце сваё. Вот. Ну, шмат хто матэрыяльна так арыентаваны ў галаве падумае пра бульбу. Адкапвайце і шануйце. Але мы заўсёды пра больш духоўнае. Тым не менш, выдатная нацыянальная ідэя, я цалкам згодны са спадарняй Аленай. Вось гэты кубачак ад Еўрарадыё, праграмы «Ідэя Х» і крамы «Сымбаль Бай». Верым, што яна вернецца, адчыніцца, і мы будзем па-ранейшаму шанаваць сваё разам. Дзякуй вялікі, Алена Ляшкевіч, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце нас і шануйце сваё. Адкапвайце яго. Дзякуй.